хиляться, по вечерах коніться, гей, доля-вольніця, доля казака. Беларусы ў Польшчы карэннае насельніцтва, якое апынулася ў іншай краіне па палітычных прычынах. Сканцэнтраванае на Падляшшы ў месцах кампактнага пражывання на працягу прынамсі тысячы гадоў. Асабліва шмат метамарфозаў перажыло ў неспакойным 20 стагоддзі, калі кожнай новай уладзе рупіла далучыць падляшскіх беларусаў да сваёй нацыі. Якой была старадаўняя і найноўшая гісторыя падляшскіх беларусаў, як на іх паўплывала вялікая палітыка ў 20 стагоддзі, колькі іх засталося сёння, як беларусы пачуваюцца ў сённяшняй Польшчы. Пра беларускую супольнасць у Польшчы, асабліва яе найноўшую гісторыю і сучасны стан, пагаворым у месцы яе кампактнага пражывання на Падляшшы. У міжваеннай Польскай рэспубліцы ў выніку рыскага міра з бальшавіцкай Расіяй ад 18 сакавіка 1921 года апынулася каля 2 мільёнаў беларусаў. Бурлівае на пачатку культурніцкае і палітычнае жыццё беларускай супольнасці паступова занепадала пад ціскам уладаў, якія імкнуліся перарабіць беларусаў на палякаў. Найхутчэй гэта ўдалося найбольш з беларускамоўнымі каталікамі, а потым з'явілася група гэтак званых праваслаўных палякаў. Białegostoku, kali by гэта tak вельмі коротко расказаць, з увагі на тое, што цэнтральнае ваяводства і ў праграмах урадовых не прадбачвалася структурнай формы арганізацыі на беласточным беларускам насельніцтва, хаця там пад 300 тысяч у беластоцкім ваяводстве было беларусаў, то ўсё ж такі можна сказаць, што маргінальна гэта выглядала. Людзі в асноўным в такіх катэгорыях, як нацыянальнае жыццё, не разважалі. Я чытаў шмат успамінаў жыхараў беласточных, гаварыў яшчэ з людзьмі, якія памяталі той перыяд. Людзі змагаліся за выжыванне. Tutaj, пра што расказвалі людзі? Расказвалі пра тое, што вярталіся з бежанства, вярталіся на голую зямлю, і гэта было змаганне, каб пракарміць сябе, сям'ю, каб адбудаваць нейкія прымітыўныя, прынамсі, умовы для жыцця, пасля гаспадарчыя будынкі. Так, то 20 гадоў мінула. Пасля Другой сусветнай вайны новыя камуністычныя ўлады Польшчы прынялі канцэпцыю адзінага польскага народа і дзеля гэтага планавалі перасяліць беларусаў у савецкую Беларусь. Але тыя кінуць сваю спрадвечную зямлю не захацелі. Замест сотняў тысяч выехала ўсяго каля 36. Рэпатрыяцыя беларусаў была паводле дамовы паміж урадом БССР і Польскага камітэту нацыянальнага вызвалення. Это было з 15 чи 14 жніўня 44 году. Прымалося такую пастанову, што ўсе палякі выедуць з Беларусі ў Польшчу, а беларусы паедуць з Польшчы ў Беларусь. Аднак вельмі там хутка на Беларусі правялі перапіс і палічылі, колькі католікаў ёсць. Католікаў выйшло 550 тысяч. Улады, якія кіраваліся перапісам яшчэ царскім з перыяду 1897 году, там было прыблізна, так меркавалі, што ёсць 450 тысяч беларусаў. Палічылі, што можна з Беласточны перасяліць прыблізна так 140 тысяч православных. Это максимум, што можна было зрабіць. Абмен такі 550 на 140 тысяч быў вельмі некарысны на Беларусі. Таму з гэтых дакументаў, якіх можна знайсці ў Беларусі, там Цанава пісаў да Масквы менавіта, што нашы затраты будуць 400 тысяч. А памятаючы пра тое, што ў час вайны загінуло прыблізна каля 2 мільёнаў, дакладная лічба не акрэслена, але прыблізна каля 2 мільёнаў. Гаспадарка была зруйнаваная, хтось мусіў адбудоўваць тую гаспадарку. Таму затрата 500 000 чарговых грамадзян была некарысная. І, скажам, ад другой паловы 45-го году
upiększeniu na terytorium Białorusi zaczynali przekonywać katolików, że niejakie Polacy, tylko Białorusy katolickiego wierowyznania, kiedy tam ktoś dalekich nawet swojaków dzienniczał białoruskiej organizacji, to tam znachodzili odpowiednie dokumenty i kazali, no nie, no twój dziadka, twój brat, twój swat był Białorusem, no nie możecie pojechać. Tak przytarmazili ten proces wyjazdu katolików u Polszczu. Obiecali tak samo, że nijakiej kolektywizacji nie będzie prowadzić w Białorusi. I co prawda tam po raz 2 czy 3 razy takiej kolektywizacji nie prowadzili. A kiedy idzie pro Białorusów, to jak ja już wspomniał, tutaj wyjeżdżali te jeszcze byli pod pogrozą. Pamiętaючи той період біженства і період 39-41 року, більшість хотіла залишитися на своїй землі. Тут вони були сотні років, вже яка інфраструктура була побудована, не було ніяких причин, для яких треба було покидати свою господарку. Пасля смерці Сталіна паслабленне таталітарызму дасягнула і сацыялістычнай Польшчы. Камуністы прызналі існаванне ў краіне і іншых народаў, акрамя палякаў, і ініцыявалі стварэнне пад сваім пільным кантролем нацыянальных арганізацый некаторых меншасцяў, у тым ліку беларусаў. І наступны такі перыяд арганізацыйнага жыцця – это 56 год, kiedy była stworzona organizacja Białoruskie Громадско-культурне товариство. Władzy dali tak samo tygodniowych dla Białorusów, nie mają wychodzić po dzisiejszy dzień. Ale to było tak na chwali polityki dalszych nacjonalnych mniejszości, jaka wtedy prowadziła się w 1956 roku. Omal wszystkie mniejszości, za wykluczeniem litewskiej, otrzymali swój czasopis i swoją organizację. Dla Litowców dali to z niewielkim spóźnieniem, tylko po takich przyczynach, że tam ich nie mogli znaleźć odpowiednich kandydatów i jakim partia mogła dowierać. No, myślał, że normalno. Białoruskie Громадско-культурне товариство istniało jako jedyna organizacja przedstawiająca Białorusów. No i черговий політичний перелом у Польщі, to 80-й год. Byli spróby zarejestrować organizację Białoruskie Об'єднання Studentów, Towarzystwo Ochrony Pomników Kultury. To nie dozwalało się, ale w końcu 80-tych latach już władzy na wszystko dozwalali i wtedy już bujno rozwijali się wszelakie organizacje. Особливо taka rewolucja organizacyjnego życia nastąpiła na początku 90-tych latów. Пасля звяржэння камунізму ў Польшчы нацыянальныя меншасці атрымалі адносную свабоду. Новая дэмакратычная дзяржава пачала падтрымліваць дзейнасць нацыянальных арганізацый, у тым ліку і фінансава. Пасля шматгадовых дыскусій 5 студзеня 2005 года прыняты закон аб нацыянальных меншасцях і рэгіянальнай мове. Беларусы ў ім уключаныя ў спіс нацыянальных меншасцяў пад аховай дзяржавы. Беларусы нарэшце змаглі ўздыхнуць вальней, заняцца сваімі нацыянальнымі справамі, ствараць новыя арганізацыі мас-медыа. Але ўжо было запозна. Twierdzą się oprócz tej organizacji najstarszej Białoruskie Громадско-культурне товариство. W początku 90-tych lat znikło Об'єднання białoruskich żurnalistów. Ta organizacja wydaje czasopis. Było zarejestrowane podczas u końca już 80-tych lat Białoruskie Об'єднання Studentów. Taka impreza, jaką uładziło Białoruskie Об'єднання Studentów, to było basowiще. Другой такой организацией молодежной, jaka znikła, to był Союз Białoruskiej Młodzi. Centr tego ruchu był w Bielsku Podlaskim. No i oni koncentrowali się na takiej działalności Wosień Bardą. Tak samo ta ogólnobiałoruska impreza, jaka przyciągała nie tylko wykonawców bardowskiej muzyki z Białostocznej, a tak samo i z Białorusi. Do rzeczy, tak samo i basowieszcze. Większość tam kolektywów przyjeżdżało z Białorusi na basowieszcze. Ponad krajem озерów
Бардовская осень еще продолжает свою деятельность. В этом году была там черговая эдиция, где православие, на жаль, уже такой импрези нема, от 2 годов не відбувається. На мою думку, невеликий спосіб впливає на це, бо вже нема того потенціалу громадського. Асимиляция так далеко пошла, что то больше это белорусское środowisko припоминает эмигрантов, чем жихаров этой земли. Фактично, другая справа, яка формировала в Беларуси тоєсність. У 90-х годах был такой обмен в учнів. Ехали там поляки учиться в Польшу, абсолвенти белорусских лицеев ехали на вузы чи інші там установи наукові у Білорусь. Ехали як білоруси, верталися як поляки. Там говорили по-російську, там не було тієї експансії білоруської культури. Там у Білорусі просто не замацовувалась тієї тоєсності, на яку розлічували місцеві діячі, посилаючи молодь на едукацію. Тому цей процес він швидко закінчився. І фактично, та спроба створити таку групу інтелігенції, яка могла б бути узором, тягнути за собою других, но то не отрималося. Все закончилося пораженням. Перш-наперш для беларусаў Беласточчыны вялікай дапамогай было б тое, калі б Беларусь была беларуская, калі б Беларусь была беларускамоўнай, калі б цанілася беларуская мова, там гэта для нас было б вельмі істотна. А незалежна ад таго, ёсць людзі, скажам, гэта цяпер праводзіцца перапіс насельніцтва Польшчы. У апошнім перапісе каля 50 000 чалавек у Польшчы назвалі сваю нацыянальнасць беларускай. І я думаю, што столькі і цяпер будзе, больш-менш. Так што гэта асобы перакананыя у вартасці сваіх каранёў, у вартасці беларускай культуры, у тым, што яны адчуваюць сябе беларусамі. Але для большасці людзей, як усюды, я тут, барані Божа, нікога не асуджаю, хлеб – гэта галоўнае ў жыцці. І беларуская мова на сёння таго хлеба не дае, нідзе практычна не дае. Так што тут прыйсці да ўсведамлення сабе беларусам не так проста. Гэта не кожная сям'я можа даць сваім дзецям. Патрэбная школа, патрэбныя іншыя культурныя установы. У Польшчы, як такіх школ беларускіх няма. Ёсць школы, в якіх навучаецца беларуская мова, як дадатковы прадмет. І вывучаюць гэтую мову, так, здаецца, цяпер каля 3500 дзяцей і моладзі. У пачатковых школах і ў 2 ліцэях. Школа, па ўсім свеце дае нацыянальную свядомасць. Школа і дзяржава. Калі не будзе па-суседску беларускай дзяржавы, то і беларуская нацыянальная меншасць тут не будзе, не то што мець апоры там, бо такой непасрэднай няма, і яна не патрэбная проста. Не ідзе хутчэй пра маральную нейкую падтрымку, ці проста, калі будзе развівацца у Беларусі культура на высокім узроўні, сучасная, будуць тэатры, будзе кіно, будуць рок-гурты, будзе іншая музыка. Так што маладым людзям тут будзе цікава. Беларусы ў Польшчы карэнныя жыхары і лаяльныя грамадзяне гэтай краіны, якія хочуць захаваць сваю ідэнтычнасць і культурніцкую традыцыю. Беларусы маюць свае арганізацыі, газету, радыё, школы з беларускай мовай і літаратурай як асобным прадметам. Праўда, іх застаецца ўсё меней, што відно з кожнага чарговага перапісу насельніцтва ў Польшчы. Асаблівы боль польскіх беларусаў – сама Беларусь. Менавіта тое, як імкліва на працягу апошніх дзесяцігоддзяў яна пераўтвараецца ў расійскую правінцыю. Па мове, культуры і як наступства палітычна. Тутэйшыя беларусы выдатна ўсведамляюць, што гэта адаб'ецца і на іх, хоць жывуць у іншай краіне. Бо без сувязі з гістарычнай айчынай, без яе падтрымкі і сілкавання і проста існавання як узору беларускасці, беларуская супольнасць у Польшчы паціху сканае назаўжды.